Стаць студэнтам Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі Максім Мурашка марыць яшчэ з 5 класа. Зараз ён у 11-м і 100% упэўнены ў сваім выбары. Для гэтага ён робіць усё магчымае. Дарэчы, у сям'і Максім першы, хто вырашыў стаць праваахоўнікам, але спадзяецца не апошнім. Я надеюсь на это, что мой сын или дочь продолжит мою профессию. Зараз у Беларусі працуе дзве вышэйшыя навучальныя установы Міністэрства ўнутраных спраў – Акадэмія і Магілёўскі інстытут. Каб стаць студэнтам любой з іх, патрэбна мець моцнае здароўе і бал атэстату не менш за 6. Навучанне амаль на ўсіх спецыяльнасцях доўжыцца 5 гадоў. Працоўнае месца па заканчэнні вучобы гарантавана. В Академии МВД проходит обучение по 3 основным специальностям. Это специальность правоведения, специальность экономическое право и специальность судебно-экономические экспертизы. Большой популярностью у молодых людей пользуется специальность экономическое право. Сегодня мы готовим по 2 специальностям. Это правовое обеспечение оперативно-розыскной деятельности и правовое обеспечение охраны общественного порядка. Желающих очень много, порядка 1,5 человек на место, если брать в среднем. Что касается Бреста, сегодня у нас проходит службу, учится 48 курсантов. Магчыма, гэтыя хлопчыкі і дзяўчаты, якія прыйшлі сюды, папоўняць спіс курсантаў гэтых ВНУ. Ганна Буйкевіч, Юрий Плінда, телерадыёкампанія «Брест».